Здавалася б, ціхае спакойнае месца. Менавіта такое ўражанне складае на першы погляд 4-я пагранічная застава Казімірава. Але гэты самы спакой военнослужачых нярэдка парушаюць няпрошаныя госці. Тревожная группа в ружье! Спрацоўвае сігналізацыйная сістэма і трывожная група адразу выязджае на месца. Такія выклікі для пагранічнікаў справа звыклая. У любы момант яны гатовы затрымаць парушальніка, калі той паспрабуе незаконна перасекчы рубяжы краіны. Здараецца трывога ложная. Гэта тлумачыцца міграцыя дзікіх жывёл. Застава Казімірава знаходзіцца на тэрыторыі Белавежскай пушчы. Пограничная служба – это целый комплекс мероприятий и задач, которые мы выполняем ежедневно. Начиная боевой подготовкой, потому что в первую очередь мы должны готовиться к тому, что нарушитель государственной границы может в любой момент нарушить государственную границу, а мы должны быть готовы его задержать. Вайскоўцы тут жывуць маленькай сям'ёй. Кожны заняты сваёй справай і нясе службу. Адказнасць за тэхнічныя сродкі ляжыць на Еўгену Саўчуку. Адрамантаваць аўтамабіль альбо іншую тэхніку для хлопца не праблема. Малады чалавек яшчэ да арміі працаваў у гэтым напрамку і ўпэўнены, за час службы не страціць спрыту. Таксама Еўген вадзіцель, а гэта значыць, у любы момант гатовы да выезду. Обычный день пограничника организован очень по-разному. Каждый день новые обстановки. Когда-то служба идет в штатном режиме, когда-то может прийти нарушитель. В любое время дня может сработать участок, и мы с тревожной группой выдвигаемся на этот участок. Пільная увага да адзнак на кантрольна-следавай паласе. Пагранічнікі правяраюць яе на наяўнасць слядоў зламысніка. Тут маюць значэнне многія элементы: даўжыня кроку, вугал павароту ступні, лінія хады. І гэта далёка не ўсё. Тэхналогія выяўлення слядоў парушальніка складаная. Верны сябар і памочнік – пагранічны сабака. Все зависит на данный момент от собаки. Как будет работать тревожная группа, как будет охраняться. У каждого своя методика. Если научить собаку правильно работать, то, я думаю, все будет отлично. Не у каждого, конечно, получается. Всегда попробовать можно. Настоящий пограничник должен быть смелым, отважным, храбрым, быть готовым к любым молниеносным изменениям обстоятельств. Нягледзячы на ненарміраваны графік, адпачынак у пагранічнікаў таксама ёсць. Паколькі застава часовы дом, тут ёсць усё для камфортнага пражывання і вольнага часу. Спальні, класы для падрыхтоўкі, спартыўная пляцоўка і, канешне ж, сталовая. Бо сапраўдны пагранічнік павінен быць моцным не толькі духам, але і целам, каб ахоўваць мяжу краіны ў любы час, нават у сваё прафесійнае свята. В преддверии праздника в первую очередь поздравлю всех своих коллег с праздником. Пожелаю всем пограничной удачи в первую очередь, здоровья, чистого КСП, здоровья родным и близким, женам и всего самого хорошего. Такія дужыя і мужныя, гатовыя на подзвіг і стаяць на варце кожную хвіліну. Гэта ўсё пра іх, пра пагранічнікаў. Анастасія Цукунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».